усе сучасныя ідэолагі, яны лічаць, што Беларусь і так наш. А Расія гэта нацыя полукроўка. Ёсць Пуцін, ёсць Расія, ёсць тое, вакол чаго трэба аб'ядноўвацца. Вельмі часта такую ідэалогію называюць заблюренай. Нейкія парады для нашых гледачоў. Великае княжство літоўскае, яно як родное. Або дамагацца федэралізацыі гэтай краіны. Рускі мір. Менавіта па-руску рускі мір. Але мне здаецца, што гэта паняцце яно існавала заўсёды, але проста имела нейкія... Па-рознаму упаковвалася. Так, варыянты такія. Сёння мы запрасілі на гэтую тэму паразмаўляць з намі гісторыка беларускага антраполага Павла Терешковича. Вітаю. Светланы. Так, па адукацыі і навуцы. Як вы бачыце, што такое рускі мір і з чым гэта можна есці? Давайте пачнем з назвы, так? Гэтая назва «Рускі мір», яна на сённяшні дзень замацавалася ў экспертнай супольнасці заходняй. І там просто такая транслітерацыя лацінскімі літарамі «Рускі мір», і ўсе больш-менш разумеюць, што гэта такое. Але магчымы іншыя варыянты. Гэта альтэрнатыва рускаму міру, пуцінізм. Таксама дастаткова часта выкарыстоўваецца. Гэта можа быць рашызм, гэта можа быць рускі імперыялізм, рускі рэваншызм, рускі нацыяналізм і гэтак далей, гэтак далей. Але вось яшчэ раз, часцей за ўсё ж такі выкарыстоўваюць менавіта такую рускую транслітерацыю, рускі мір. А другі момант вось адносна таго, што нібыта гэта існавала заўсёды. На самой справе і не. То бок там у 19 стагоддзі можна было раз-пораз сустрэць вось такое словаспалучэнне «рускі мір», але вось тое, што выкарыстоўваецца сёння, гэта вынаходніцтва сярэдзіны 90-х гадоў. І менавіта рускі філосаф Пётр Шчедравіцкі, ён гэтае слово ўкінуў, і ёсць адпаведны артыкул, у які ён разважае пра тое, што рускі мір гэта сеткавая супольнасць людзей, якія размаўляюць на рускай мове і якія жывуць па-за межамі Расіі. І ён падкрэсліваў, калі Расія хоча застацца вялікай дзяржавай, яна павінна вось гэтых людзей падтрымліваць. І кропка, на гэтым усё. Але далейшае развіццё гэтай канцэпцыі было ўжо ў пачатку нулявых гадоў, асабліва вось калі была агрэсія Расіі супраць Грузіі. І вось менавіта напярэдадні, там дзесьці за год да гэтага, расійскі антраполог, дырэктар інстытута этналогіі Расійскай акадэміі навук Цішкоў, ён напісаў такі праграмны артыкул грунтоўны пра тое, што так, рускі мір гэта так людзі, якія сябе лічаць рускімі, якія не абавязкова размаўляюць па-руску, але лічаць сябе рускімі. Але тут не толькі свядомасць і не толькі мова, а ён падкрэсліў, гэта тыя людзі, якія падтрымліваюць палітыку кіраўніцтва Расіі. А далей развіццё было так, у тым самым артыкуле ён прапаноўваў канкрэтныя прапановы, што павінна рабіць Расія у сумежных краінах. Калі там ёсць шмат людзей, якія размаўляюць па-руску, то Расія павінна дамагацца або таго, каб руская мова стала другой дзяржаўнай, або дамагацца федэралізацыі гэтай краіны. І вось калі ўжо паглядзець далей, там 2015 год, мінскія пагадненні па Ўкраіне, там вельмі бачна, што менавіта гэтыя патрабаванні Путін выставіў Украіне.
Вось. І менавіта ў гэтыя часы ствараюцца шматлікія, ці перафарматуюцца шматлікія структуры, у тым ліку Россупрацоўніцтва, фонд «Русский мир» і гэтак далей, якія вось сталі прасоўваць гэтую ідэю ў замежжы. І пасля анексіі Крыма, і асабліва пасля пачатку поўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны, тэрмін «русский мир» стаў сінонімам вось рускай агрэсіі, рускага імперыялізма, рэваншызма і гэтак далей, гэтак далей. І увогуле трэба сказаць, што гэта ідэалогія, але ідэалогія не падобная на таталітарныя ідэалогіі 20-го стагоддзя. Вось у рускага міра вельмі складана знайсці нейкае такое цэласнае апісанне таго, што гэта ёсць. Нема Майнкамфу, нема маніфеста камуністычнай партыі, нема цытатніка Мао Цзэдуна. І вельмі часта такую ідэалогію называюць заблюренай, бо яна такая вось неяўная. І я бы сказал, што гэта такі ідэалагічны коктейль, у якім спалучаюцца неспалучаемыя рэчы на першы погляд, бо у адным месаджы кароткім могуць спалучацца элементы там савецкай ідэалогіі, антысавецкай ідэалогіі, царійскай ідэалогіі і гэтак далей, і ўсё гэта спрацоўвае. І вось самае дзіўнае, што вось нягледзячы на такую заблюренасць, гэта ідэалогія працуе. Гэта бачна па Расіі, як яна здольна да гэтага часу падтрымліваць у тонусе мабілізацыйным, палітычным вялікія масы людзей, і яна вельмі добра працуе па-за межамі Расіі, асабліва ў рускамоўных супольнасцях. І вось дастаткова узгадаць кадры адносна недаўныя, святкаванне 9 траўня, і там і ў Польшы, і ў Германіі можна было бачыць прыхільнікаў Пуціна, там ледзь з Пуціным ніяк з іконай. То есть гэта ідэалогія, яна працуе. Бачце, Павел, вот вы казалі пра тое, што тут няма нейкага аднаго тэкста, на які бы абапіралася гэта, і то, што напісалі Шчадравіцкі, там Дугін ці Цішкоў, гэта яшчэ недастаткова. Але разам з тым цікава, чым гэта адрозніваецца, можа быць, ад уваровскай канцэпцыі трыадзінства, там праваславие, самадзяржавие, народнасць. З аднаго боку, там таксама не было, можа быць, аднаго такога тэкста, это было просто такі лозунг, які вкідаваўся, а тут ёсць цэлая карціна свету, у якой ёсць Пуцін, ёсць Расія, ёсць тое, вакол чаго трэба аб'ядноўвацца, і што быццам бы мае такую сакральную каштоўнасць. Там таксама ж была, напэўна, не до конца, так скажем, прагавораная, прапісаная канцэпцыя. Ну, скажем так, калі параўноўваць з Уваровым, то расійская ідэалогія пайшла далёка наперад. Гэта абсалютна відавочна, і пры ўсёй гэтай заблюренасці, незразумеласці бачна, што ёсць пэўныя складнікі, больш-менш дакладныя. У першую чаргу гэтая ідэалогія еўразійства, якая ўзнікла ў міжваенныя годы у асяроддзе эмігрантаў расійскіх інтэлектуалаў, якія жылі на Захадзе, якім Захад страшэнна не падабаўся, тым не менш яны там працягвалі існаваць, і яны вылучылі канцэпцыю такую, што вось Расія гэта асобная цывілізацыя, абсалютна не падобная на іншыя. І гэтая цывілізацыя павінна існаваць самастойна, незалежна ад усяго астатняга свету, павінна быць замкнёнай. Ну, у апісаннях вось таго ж Трубецкога ці Савіцкага бачна такое апісанне ідэальнай таталітарнай дзяржавы,
вельмі падобнай на тое, што было створана Сталіным, з планавай эканомікай, з агрэсіўнасцю, з моцным войскам, з ідэакратіяй. Ідэакратія, яны лічылі, што кіраваць гэтай дзяржавай павінны тыя, хто прадэманструе адданасць ідэі еўразійства. І фактычна ім вельмі падабаўся Савецкі Саюз. Яны лічылі, што трэба ідэалогію камунізму замяніць еўразійствам і працягваць усё далей. А вось уже у сучасны перыяд, у 90-е нулевыя гады, гэтую канцэпцыю еўразійства развіў Александр Дугін, які часцей за ўсё узгадваецца як ідэолог рускага міра. Хаця такая пэўная дыстанцыя паміж Дугіным і Крамлём яна заўсёды існавала. Дык вось Дугін, ён прапанаваў ідэю. Тут кажу, што не можа быць ідэалогіі, калі няма вобразу будучыні. Вось Дугін прапанаваў выдатнейшы вобраз будучыні. Гэта еўразійская імперія, якая кіруе ўсім светам, не ўбірае ў сябе яго, але кіруе ўсім светам, і гэта не копія расійскай імперіі ці Савецкага Саюза. Ядро гэтай імперіі, гэта рускі народ, які трэба выхоўваць у духу нацыянальнай выключнасці. І Дугін, дарэчы, вельмі часта ён карыстаецца такой тэрміналогіяй нацысцкай ідэалогіі, нямецкай, абсалютна гэтага не саромецца. І ён лічыць, што вось рускія менавіта павінны кіраваць усім светам. І там ёсць шмат анекдатычных рэчаў у дугінаўскай канцэпцыі. Ён піша, што галоўны вораг рускага народа – гэта атлантызм з ідэяй індывідуалізму. Вось індывідуалізм трэба знішчаць. І таму ён прапануе рускім адмовіцца ад уласных імёнаў, бо гэта індывідуальнасць, а перайсці на нумары. Рускі нумар 5, рускі нумар 40. І вось калі будуць рускія пад нумарамі, яны нарэшце змогуць асэнсаваць сваю нацыянальную еднасць. Вось такая бліскучая ідэя. Будучыня пры гэтым у творах Дугіна, а ён іх напісаў больш за 70, і у меня такое подозрение, што Дугін гэта просто такая шыльда, а там працуе калектыў аўтараў. Там у яго ёсць канкрэтныя рэкамендацыі па ўсяму свету, дзе што трэба рабіць, каб падначаліць свет России. Вось еўразійства гэта, на мой погляд, такая квінтэсенцыя рускага мира. І яшчэ одна такая складовая частка, уже не звязаная з Дугіным, гэта канцэпцыя, ідэя рускай выключнасці, рускага месіянізма, якая бярэ там пачатак з Івана III ці не раней, з ідэі, што вось два Рыма былі, Москва III, четвертому не бываць, і вось перафармуляванне гэтай ідэі было ўжо у Суркова. На сённяшні дзень ён такі не вельмі ўплывовы, але адносна недавно был дастаткова ўплывовым ідэолагам пра тое, што вось Расія гэта нацыя полукроўка, такая гібридная. Вось яна не еўрапейская, не азіяцкая, але гэта квінтэсенцыя ўсяго чалавецтва. І Расія павінна прадэманстраваць шлях. І ён кажа, трэці Рым, трэці мір, трэці шлях. Вось гэта ідэя. Да гэтага трэба дадаць ідэі геапалітыкі, той геапалітыкі, скажем так, класічнай, якая існавала ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Тыя ідэі, якія, дарэчы, паўплывалі на тое, што выбухнула і Першая, і Другая сусветная вайна. І вось з падачы Дугіна геапалітыка стала страшэнна папулярнай у Расіі.
но я вас спрабаваў падлічыць, у нулевые десятые годы было выдадзена звыш 40 оригинальных подручников по геополитике. Геополитика стала абавязковай дысцыплінай при падрыхтоўцы дзяржаўных служачых. І там ёсць асобна вось такія надзвычай папулярныя аўтары, напрыклад, Карл Хаусхофер, гэта нямецкі геапалітык, былы вайсковец, які пасля Першай сусветнай вайны пачаў выкладаць геаграфію ў Мюнхенскім універсітэце. І вось яму належыць такая разгорнутая канцэпцыя Lebensraum, жыццёвай прасторы, якой не хапае Германіі. І ёсць такі цікавы момант, калі быў піўны путч у Мюнхене, і Гітлера і ягоных паплечнікаў пасадзілі ў вязніцу. Уявіце себе ўзровень лібералізма. Хаусхофера пускалі туды, і ён гэтым вязням чытаў лекцыі па геапалітыцы. Ну і вось калі ўжо там глядзець далей, вось славуты нацысцкі план Ост, каланізацыю ўсходняй Европы, ён пабудаваны менавіта на ідэях Хаусхофера. І Хаусхофер ніколі, зразумела, не друкаваўся ў Савецкім Саюзе. Дык вось Хаусхофера яго пераклалі і зрабілі некалькі выданняў у Расіі. Больш таго, напісалі кніжку пра Хаусхофера, што ён быў папросту што гэта быў геній, якога не зразумелі ў нацысцкай Германіі, таму што Хаусхофер заклікаў, дарэчы, гэта таксама было, каб немцы заключілі саюз з Расіяй. І тады яны будуць кіраваць усім светам. І яшчэ ёсць адзін аўтар, гэта брытанскі аўтар Хелфорд Маккіндер, такая класіка геапалітыкі, які лічыў, што вось існуюць кантынентальныя дзяржавы кшталту Расіі, так, і акіянічныя. Вось акіянічныя, там Брытанія, Злучаныя Штаты Амерыкі, гэта краіны дэмакратычныя, а вось Расія, яна непазбежна будзе такой дэспатычнай краінай. І у Маккіндера была такая ідэя, ён пісаў, што той, хто хоча кіраваць светам, ну вот бачыце, усе геапалітыкі, яны былі трошки падвінуты на кіраванні светам, той, хто хоча кіраваць светам, павінен кантраляваць Хартланд. Хартланд гэта, вось, з пункту гледжання геаграфічнага, гэта такое сэрца Евразіі. Вось дзесьці там Забайкалье, Иркутск, Новосибирск, і гэтак далей. Але ён пісаў пра тое, што гэтага не зусім дастаткова, вось, каб кантраляваць Хартланд, трэба кантраляваць усходнюю Европу і перадусім Украіну. І вось гэта настолькі зашло і Пуціну, і всякому якому атачэнню, вот Украіна, калі кіраваць светам, то Украіна вось павінна быць пад кантролем. І у Дугіна ўсё тое ж самае. Гэта суцэльны рэфрэн, што гэта штучная дзяржава, гэта ўсё прыдумана, і калі не знішчыць Украіну, то Расія не стане вялікім. Ну і яшчэ ёсць кампаненты, якія, яны не такія важкія ідэалагічныя, але вельмі моцна працуюць як інструменты. Гэта маніпулізацыя гісторыяй. І вось бачна, наколькі гісторыя істотна для Пуціна таго ж, калі ён там ужо Анкоріджы спрабаваў распавядаць пра скіфаў, насколькі глыбока гэта зайшло. Ну і той артыкул, які з'явіўся там дзесьці за полгода да уварвання ў Украіну, вот гэта класічны прыклад. Ці пісаў Пуцін сам гэты артыкул, ці не, сказаць складана. Но я там руку прафесійных гісторыкаў, прафесійных журналістаў, магчыма, штосьці Пуцін туда дадал. І яшчэ адзін кампанент вельмі істотны, гэта культ перамогі, якія вельмі часта называюць победобесие.
які пераўтварыўся ўвогуле ў культ вайны і ў культ гвалту. І тут вось з гэтым звязана вынаходніцтва вялікай колькасці саміх спосабаў адзначэння гэтай перамогі. Той же самы бессмяротны полк. Гэта, дарэчы, сапраўды спачатку была такая грасрут ініцыятыва, падхопленая ідэолагамі. А гэта шматлікія дзіцячыя вось такія карнавальныя парады, дзе даходзіць проста да маразма, калі ўжо там камуфляжныя ці самыя коляскі з дзіцямі, якія запеленутыя таксама вось у колеры уніформы. А вось гэта увогуле такая гларыфікацыя зброі як такавой, і тут квінтэсенцыя адкрыццё помніку інжынеру Калашнікаву, які вось стварыў гэты славуты аўтамат, нібыта. Ёсць там розныя версіі. Вось гэта асноўныя кампаненты рускага міра, і ў залежнасці ад таго, якая стаіць канкрэтная мэта, вось з гэтага асартыменту там выбіраюцца патрэбныя ідэі, патрэбныя тэзы і укідваюцца ў прапагандысцкае поле. Спадар Павел, а скажыце, калі ласка, як гэта працуе ў Беларусі, бо наш падкаст для беларусаў менавіта накіраваны. Мне здаецца, што калі беларусам расказваюць пра выключнасць рускага народа, яны не вельмі, гэта не тая тэма, якая іх так вельмі зацікавіць. А вось тое, што гэта як бы накладваецца на спадчыну такую савецкую, бо все-таки большасць народа беларускага помніць, як гэта было ў Савецкім Саюзе, што мы ўсе вывучалі рускую літаратуру, рускі язык, чыталі і нам казалі, што гэта вялікая літаратура, і Масква гэта найлепшы горад. Ён быў не звязаны так наўпрост з Расіяй. Гэта была сталіца Савецкага Саюза, і там усё было лепшае, так? І мне здаецца, што неяк яно у савецкай упакоўцы як бы падаецца беларусам. То бок не столькі як бремя белого чалавека, як казалі пра каланіяльны дыскурс, колькі пра тое, што мы згубілі вялікую дзяржаву, а это наша была агульная, это была наша. Тут глядзіце, вось гэта ідэалагічныя асарці і розныя кампаненты, яны по-рознаму ўваходзяць у беларускае ідэалагічнае поле, у поле масавай свядомасці. Но відавочна, што ідэалогія еўразійства не пракатывае. Цяжка сказаць, чаму. Магчыма, проста вось да беларускіх ідэолагаў і галоўных ідэолог, гэта трошки складана, да? І тут глядзіце, вось Дугін, ён ніколі не сустракаўся, як меней афіцыйна з Пуціным, а з Лукашэнкамі ён сустракаўся, дарэчы, вось у 22-м годзе, і дастаткова доўга яны там размаўлялі, і было бачна, што Дугін спрабаваў вось прапушыць ідэю еўразійства, не пайшло. То бок адэптаў еўразійства, іх літаральна можна пералічыць вось там па пальцах. Вядома, што Дермант, ён там зноў жа такі напярэдадні вось агрэсіі, ён выдал кніжку, прысвечаную вось гэтай ідэі, што Беларусь гэта частка еўразійскай цывілізацыі, але вось будучыню еўразійскага свету ён бачыў прыкладна так, вось, каб ён быў усталяваны як Еўрапейскі Саюз. Вось, то бок гэта такое еўразійства лайт, але ўсё роўна яно не пакаціла. А некаторыя нават вельмі, той же самы Марзалюк, ён вельмі агрэсіўна прайшоўся і казаў, што ніякія мы не еўразійцы, мы еўрапейцы, але не толькі беларусы, але і рускія еўрапейцы, украінцы еўрапейцы і гэтак далей. А калі взяць месіянскую ідэю, яна таксама не заходзіць, вось, не цікава гэта беларусам. Далей геапалітыка, вось тут ужо пэўная ступень пранікнення ёсць.
Таму што зноў ж такі яшчэ ў 22 годзе был уведзены новы абавязковы курс ва ўсіх універсітэтах под назваю «Сучасная палітычная эканомія». Ну, з такім нафталінавым духам назва. І вось у гэтым курсе раздзел па геапалітыцы і творы Дугіна там пазначаны як абавязковыя. Вось гэта ёсць, але бачны такі супраціў гэтаму, саботаж, таму што праграма яна такая агульная, але кожны універсітэт ён распрацоўвае сваю праграму, і шмат у якіх, я не буду падставляць людзей, кудысьці Дугін ён знік. То бок ёсць разуменне, што гэта такое і што гэта беларусам не патрэбна. Але геапалітыка яна ўсё ж таки больш вядома беларусам і на некаторых спецыяльнасцях, у тым ліку на спецыяльнасцях па міжнародных адносінах, гэта такі абавязковы курс. Але курс, ён такі напісаны таких, я бы сказал, критичных позиций. Вот мы были разом с Надей на форуме «Мяс Кірмонта», там выступали вы, и вы рассказывали у тым ліку про провайдеров, якія проводят у Беларуси вот этот вот русский мир, и казали, что симптоматичная их колькость, что это пэўны знак. Ці можете расказаць, як это працуе і чаму гэта знак? І гэта скіравана же на масавую такую аўдыторыю, так? Гэта нават не студэнты, а гэта больш шырокая. Так, сапраўды інстытутов так званай мягкай сілы расійскіх у Беларусі яўны перабор. І тут галоўны інстытут гэта Россупрацоўніцтва. Россупрацоўніцтва гэта дзяржаўная установа па сувязях з суайчыннікамі і па падтрымцы рускай мовы, культуры, прасоўвання яе ў свеце. І Россупрацоўніцтва ён шмат дзе працуе, шмат у якіх краінах, і да пачатку агрэсіі было добра прадстаўлена ў заходняй Европе, попала пад санкцыі, але ў іх ёсць такое правіла, што звычайна там, дзе яны працуюць, гэта два прадстаўніцтвы, два так званых рускіх дома, не больш. У Беларусі зараз іх 4. Мінску, Гомелі, Берасці, Гародні. І плюс яшчэ ў Магілёве у абласной бібліятэцы есть там нейкі інфармацыйны пункт рускага свету. Гэта, шчыра кажучы, перабор, нідзе такога няма. І да гэтага трэба дадаць яшчэ фонд «Русский мир». Он можа не так шырока прадстаўлены, як Россупрацоўніцтва, але відавочная тэндэнцыя да экспансіі. Яны працуюць непасрэдна з універсітэтамі. І вось пару месяцаў таму было абвешчана аб жаданні фонда адкрыць сваё прадстаўніцтва ў Гомельскім дзяржаўным універсітэце. Апроч гэтага ў Мінску ёсць Дом Москвы, які мае вельмі моцнае фінансаванне, там да $500 000 у год. І ён мэтанакіравана працуе з так званымі суайчыннікамі. Але самі суайчыннікі, яны кажуць, ніякі мы не суайчыннікі, мы беларусы, якія падтрымліваюць палітыку Крамля і палітыку Пуціна. Да гэтага ёсць яшчэ фонд падтрымкі публічнай дыпламатіі імя Гарчакова. Гэта дастаткова такая таямнічая арганізацыя, якая займаецца акадэмічнымі абменамі, якая дае стыпендыі на даследаванні. І вельмі сімптаматычна, што іх два прадстаўніцтва за мяжою, адно ў Мінску, другое ў Тбілісі. І вось калі ўсё гэта ўзяць разам, то сапраўды шчыльнасць сеткі
інстытутаў рускага міра у Беларусі пераўзыходзіць усе магчымыя вядомыя прыклады. І зразумела, узнікае пытанне, калі вы прасоўваеце рускую мову, што у Беларусі хтосьці не ведае рускай мовы, у гэтым пытанне. Дарэчы, вось гомельскі рускі дом, ён прасоўвае рускую мову замежным студэнтам, якія навучаюцца ў Гомелі. Яны ходзяць на курсы. І што дзеля гэтага трэба ствараць прадстаўніцтва ў Гомелі. Тут пытанняў вельмі шмат, і я хочу падкрэсліць, што вось гэта на самой справе выглядае вельмі небяспечна, потому что у нас есть досвід Украины и того, якую роль выконывали прадстаўніцтвы рассупрацоўніцтва ў Крыме, у Донецку і Луганску. Яны былі такими штабами сепаратистских сил. И я яшчэ нагадаю такого ідэолага рускага мира, ён, дарэчы, вучень Петра Щедравіцкага, хаця Щедравіцкі яго вучнем не лічыць, так, ён ад яго адмовіўся. Гэта Тимофей Сергейцаў, які напісаў артыкул, на мой погляд, гэта вось такая, гэта расійскі план ОСТ для Украины. Гэта настолькі вось адкрытая канцэпцыя геноциду, вот ніякіх маральных межаў няма. Тэкст, які был надрукаваны ў 22 годзе под назвою «Што Россия павінна зрабіць з Украінай». І там агучаны такія ідэі, што трэба забіваць як можна больш украінцаў падчас вайны, але вось тэхнічна ўсіх забіць немагчыма. Гэта адзінае абмежаванне для Сергейцева. І калі гэта немагчыма, трэба будзе акупаваць гэтую тэрыторыю, і Сергейцев піша, што вось военные пакуты – гэта справедливое пакаранне для украінцаў за то, што яны падтрымалі фашысцкую хунту. А далей ён піша, што трэба вось забараніць назву Украіна, забараніць украінскую мову, очистить библиотеки от всей этой самой украинской литературы, гэтак далей. И урэшце рэшт піша, што вось менавіта прадстаўніцтвы рассупрацоўніцтва павінны стаць асновай акупацыйнай улады. І вось калі паглядзець на тую сетку, якая ёсць у Беларусі, то выглядае, што гэта менавіта так. Таму што збольшага, апроч там вось літаратурных конкурсаў, там літаратурнага чытання і гэтак далей, гэтыя рускія дамы, яны гуртуюць вакол себя людзей, якія падтрымліваюць крэмлёўскую палітыку. І гэта вельмі небяспечна. Але такой працы сфармуляванай такой пазіцыі адносна Беларусі няма, так вот як адносна Украіны было, не напісана нічога такога. На шчасце няма, і няма тому, што практычна вось усе сучасныя ідэолагі, яны лічаць, што Беларусі так наш. І тут малой кров'ю можна будзе далучыць і ўсё зрабіць, калі гэта спатрэбіцца. Але я прошу прабачэння, вот вы кажаце, што вот шчыльнасць інстытуцый рускага міра, вот этих вот правайдераў, ідэяў у Беларусі такая, што адпавядае канцэпцыі падрыхтоўкі да акупацыі, і разам з тым, і вы таксама вот на канферэнцыі звярталі ўвагу на тое, што беларусы ўсё ж такі выступаюць за захаванне суверэнітэту Беларусі. Большасць выступае за гэта, не большасць супраць знікнення дзяржавы. Ёсць невялікая колькасць людзей, яна заўсёды была, якая за тое, каб мы расчыніліся в нейкай інтэграцыйнай структуры або далучыліся да Расіі, але так в цэлым ёсць людзі,
так ці інакш выказваецца, што Беларусь павінна захавацца як суверэнная дзяржава. І вот такое вот несутыкненне, як гэтыя две рэчаіснасці будуць перакрыжоўвацца. З аднаго боку ёсць падрыхтоўка да акупацыі, але гэта падрыхтоўка, напэўна, як і в Украіне, можа быць, меркавалася, што будзе працаваць на то, каб была масавая падтрымка акупацыі. А вот у Беларусі яно неяк, вот, як і Надзя звярнула ўвагу на гэта, ну вот Беларусь не ўспрымаецца, не падаецца як такі вот вораг, як і іншы, каго трэба памяняць. Вот яна вот неяк так вот хаваецца за эфемізмамі, выхаваць, перавыхаваць. Ну, ці там за жартамі Лукашэнкі, што беларусы это рускія са знакам якасці, то навошта нас перавыхоўваць, то мы яшчэ лепшыя. То як это можа разам супрацоўнічаць? Бо ідэалагічная, суіснаваць, бо ідэалагічная прамыўка мазгоў рускім светам для таго, каб абгрунтаваць то, што робіць Расія з Украінай, гэта адна гісторыя, а вот абгрунтаваць тое, што яна можа рабіць з Беларуссю. Ну, а тут праблема вось у чым. Да, сапраўды, практычна ўсе незалежныя сацыялагічныя апытанні, яны сведчаць менавіта пра тое. Большасць беларусаў за тое, каб захаваўся суверэнітэт. Тут пытанне другое. Яны, конечно, за суверэнітэт. Але калі раптам будзе акупацыя, а што людзі змогуць зрабіць з гэтым? Вось пытанне. Якія ёсць сродкі, каб супрацьдзейнічаць гэтаму? І да гэтага трэба дадаць, што а вось калі там паўстае пытанне, з кім лепш быць у саюзе з Расіяй ці умоўна кажучы з еўрапейскім звязам, то большасць адказаў будзе за Расію. Ну, вядома і парадаксальна, што і з Расіі, з Европы можна быць у саюзе. Было б добра, да, ёсць такое. І яшчэ, калі вось звярнуць на маніпуляцыю гістарычнымі наратывамі, ну, адзін з такіх папулярных наратываў рускага міра пра трыадзінны рускі народ. І апытанне дэманструе, што сапраўды там больш за 40% апытаных, яны з гэтым пагаджаюцца. І нават можа быць болей. Плюс тут, ну, вось з Лукашэнкам абсалютна яго такая блытаная рыторыка, то ён кажа там пра беларусаў са знакам якасці, а то ён кажа, да, мы адзін народ. І гэта было не адзін раз, а шмат разоў было. І вось тут праблема ў тым, што у значнай часткі беларусаў нацыянальная ідэнтычнасць, яна яшчэ не крышталізавалася, яна такая невызначная. І сацыолагі яны ў тым ліку вось падзяляюць беларусаў на такіх празаходніх беларусаў, прарасійскіх і тых, якія адначасова падтрымліваюць Лукашэнку, і большая частка, якія, ну, так не вызначыліся у сваёй ідэнтычнасці і геапалітычнай, і ўнутрыпалітычнай таксама. Так што тут, ну, шчыра кажучы, з аднаго боку можна сказаць, ну, добра, шмат што з рускага міра беларусам не заходзіць. Еўразійства, місіянізм, геапалітыка і гэтак далей. А вось іншае заходзіць, і гэта небяспечна. А тут яшчэ і сетка устаноў. Але паглядзіце, што адбываецца. То есть рускі мір, ён прасоўваецца не сам па сабе, ён прасоўваецца на фоне знішчэння ўсяго беларускага, так? Выдавніцтва, медыа, культура, все, мы ведаем рэпрэсіі, якія церпіць менавіта весь беларускі чыннік. І ў той самы час мы бачым, што, напрыклад, у сацыяльных сетках больш з'явілася беларускай мовы, людзі часцей пішуць. Мы зараз бачылі святкаванне купальня, што там было ў Строчыцах там, ці ў Сулі, ну гэта былі тысячы. Такое цяжка было уявіць, там, колькі там 10 гадоў таму, гэта былі бы сотні, там 2 сотні, так? Каб гэта былі тысячы людзей. Ну, тое, што я чую там ад сваіх знаёмых сяброў, якія засталіся ў Беларусі, ну, гэты такі вот гарызантальны такі пад'ём,
і вот такое фарміраванне самасвядомасці як супраціў, ну такі вельмі мяккі, і які людзі могуць сабе дазволіць, ён ёсць. І гэта стаўленне, таксама ўсе сеткі забіты, стаўленне да рускіх расіян, якія прыязджаюць як турысты, не як турысты. Гэта проста абражальныя рэчы. Гэта ж ёсць. І можа гэта нас уратуе. Так, гэта безумоўна ёсць, і як не дзіўна, гэта нават адзначаюць і чыноўнікі ад адукацыі. Гэта ў пазамінулым годзе было праведзена апытанне сярод старшакласнікаў пра стаўленне там да беларускай ідэнтычнасці і да беларускай мовы. І вось аказалася, што там больш за 90% сябе лічаць беларусамі, вельмі прыхільна ставяцца да беларускай мовы. І там я звярнуў увагу на такі адказ, што валоданне беларускай мовы – гэта паказчык інтэлектуальнасці, адукаванасці і гэтак далей. І пра гэта пісалі беларускія чыноўнікі. Я хочу сказаць, што як меней у вышэйшых навучальных установах практычна паўсюль праводзяць дзень роднай мовы. Гэта ёсць. Тое, што тычыцца школ, там просто у меня такіх звестак няма, але в універсітэтах гэта ёсць, і у календары Міністэрства адукацыі таксама там вось дзень роднай мовы адзначаецца. Але, ну, шчыра кажучы, вось на гэтым уся беларускасць Міністэрства адукацыі, яна на гэтым і скончана. І я абсалютна згодны, што так, гэта такая форма супраціву, досыць легальная. І, шчыра кажучы, калі мы вось паглядзім там на станаўленне нацыянальных супольнасцей ва ўсходняй Европе, у тых же самых балтыйскіх краінах, то яны гэтую стадыю праходзілі. То можа Беларусь не такі лёгкі лёгкая такая дабыча для рускага міра. Вы, Павел, сёння казалі і пісалі ў сваіх артыкулах, што вот рускі мір – это ідэалогія без пэўнай формы, заблюраная ідэалогія, і вось можа быць даволі складана вот з такім вот воблакам в штанах змагацца. Не зусім зразумела, што такое гэты трыадзіны народ. Адно пытанне, калі его чуеш гэтую канцэпцыю в царкве, іншае пытанне, калі это з вуснаў Пуціна, і яшчэ іншае, калі это кажа Александр Лукашенко, допустим. На што можна звярнуць увагу? Дзе можа дапамагчы медыаграмотнасць, а дзе крытычнае мысленне? Што бы вы параілі? Нейкія парады для нашых гледачоў. Я лічу, я, дарэчы, пра гэта і казаў на форуме, і неаднойчы ўжо пра гэта кажу, што сённяшняя расійская прапагандысцкая машына наймацнейшая у гісторыі чалавецтва. Такога ў такіх маштабах ніколі не было. І яна значна пераўзыходзіць савецкую па тэхнічных сродках. Гэта абсалютна відавочна. І у адрозненне ад савецкай, у якой ўсё ж такі захоўваліся нейкія маральныя абмежаванні. А у расійскай сёння ніякіх маральных абмежаванняў няма. І ў гэтых адносінах, шчыра кажучы, ну тут я не ведаю, як праводзіць параўнанне, ці яна мацнейшая за геббельсаўскую прапаганду. Здаецца, не горшая за яе. І на сённяшні дзень я не бачу ніводнай краіны, якая б паставіла себе на мэце з гэтым змагацца. Хаця ў Европе вельмі часта кажуць там пра гібридную агрэсію. Але што вы з гэтым можаце зрабіць? Калі вот задаеш такое пытанне, ну,
яны разводзяць руками. То бок нават каб закрыць нейкую сацыяльную сетку, патрэбна рашэнне суда. Вось, гэта зацягнецца на гады, а на месте зачыненай з'явіцца 10 новых, і гэтак далей, гэтак далей. Таму вось адказ на гэтую прапаганду, ён павінен быць асіметрычным і арыентаваным на тое, каб умацоўваць беларускую ідэнтычнасць як ідэнтычнасць еўрапейскага народа. Ніякая мы не Евразия, мы европейцы, у нас европейские карані, у нас шмат чаго больш блізкае, нягледзячы на тое, што беларусы большасць размаўляюць на рускай мове, але ў нашых паводзінах значна больш еўрапейскага, чым менавіта расійскага. Вось гэтым трэба займацца, і вось ёсць такая, дарэчы, дзіўная рэч, ёсць такі пэўны кансэнсус адной гістарычнай тэмы для ўсіх груп апытаных па пытаннях ідэнтычнасці, і для заходнікаў умоўных, і для русафілаў, і для невызначаных. Гэта Вялікае княства Літоўскае. Яно вось успрымаецца як такі залаты век беларушчыны. І вось гэтым таксама трэба працаваць. І, дарэчы, я вось займаўся яшчэ, апроч гэтага курса «Сучасная палітычная эканомія», яшчэ курс «Гісторыя беларускай дзяржаўнасці». Так? І там у марзулякоўскім тэксце даволі шмат прысвечана Вялікаму княству Літоўскаму. Але калі паглядзець глыбей у вучэбна-метадычныя комплексы, якія ствараюць універсітэты самастойна, там гэта проста паэма пра Вялікае княства Літоўскае. Гэта падабаецца. І падабаецца у тым ліку таму, я вось пра гэта неаднаразова казаў, вось калі параўноўваць там, і Расійская імперія хацела беларусаў зрабіць рускімі, і польская дзяржава ў пэўныя часы таксама хацела зрабіць беларусаў палякамі. А вось літоўскія князі, яны не хацелі рабіць беларусаў літоўцамі. Нават думак такіх не было. І таму нам Вялікае княства Літоўскае, яно як родное. Тая дзяржава, у якой нам было утульна, яна была магутная, яна была вялікая, ад можа да можа і гэтак далей. Гэта тэма вельмі папулярная, і асобныя часткі і героі гэтай дзяржавы таксама вельмі папулярныя ва ўсіх. Пэўна, яно і было нашым родным такім. Калі сапраўды ўспрымаць рускі свет як пагрозу Беларусі, пагрозу таму, што той же самай акупацыі Беларусі, то умацаванне беларускай ідэнтычнасці, еўрапейскасці беларусаў, самасвядомасці беларусаў як нацыі, неважна, на якіх мы гаворым мовах, неважна, што нас прыцягвае ў Еўропе, можа быць, розныя каштоўнасці, розныя палітычныя погляды, але сама па сабе наша тоеснасць як нацыі, наша канцэпцыя, яна ўмацоўвае кошт такой ўсё ж такі магчымай акупацыі Беларусі і зрывае яе падрыхтоўку, што бы там не хацелі зрабіць гэтыя рускія дома, Россотрудничества і нават Свята-Елізаветинскі манастыр. Так, дзякуй вялікі, каб абараніцца ад рускага міра, трэба быць беларусам. Так. Дзякуй, сябры, што глядзелі нас. Мы абяцаем, у нас наступныя выпускі, мы нешта такое прыдумалі цікавае, так што сачыце за нашымі наступнымі выпускамі і падпісвайцесь, калі для вас гэта бяспечна, калі небяспечна, проста глядзіце. Спойлерить не будем. Дякую, вялікі Павел. До побачення. Дякую вам за запрашэнне. До побачення.